Świętego. Pan z wami. Mężowie Galilei, dlaczego stoicie, wpatrujecie się w niebo? Jezus tak przyjdzie, jak widzieliście Go wstępującego do nieba. Аллилуйя. Гэтымі словамі з антыфону на ўваход мы распачынаем нашу дзелу гэтай найсвяцейшай ахвяры ўсіх вас, паважаныя браты і сёстры. Вітаю сабраўшыхся на святую імшу. Сёння мы перажываем урачыстасць унебаўшэсця Пана. На пачатку імшы прадставім Богу ўсе нашы інтэнцыі, просьбы, з якімі мы прыходзім на Еўхарыстыю. Spowiadam się Bogu, że bardzo zgrzeszyłem myślą, mową, czynkiem i zaniedbaniem. Moja wina, moja bardzo wielka wina. Przed błagam Najświętszą Maryję, zawsze dziewicy, wszystkich aniołów świętych i was, bracia i siostry, modlitwę za nami. Niech się zmiłuje nad nami Bóg Wszechmogący, odpuściwszy nam grzechy, doprowadzi nas do życia wiecznego. Panie, zmiłuj się nad nami. Panie, zmiłuj się nad nami. Chryste, zmiłuj się nad nami. Chryste, zmiłuj się nad nami. Panie, zmiłuj się nad nami. Panie, zmiłuj się nad nami. Chwała na wysokości Bogu, a na ziemi pokój ludziom dobrej woli. Chwalimy Cię, błogosławimy Cię, wielbimy Cię, wysławiamy Cię. Dzięki Ci składamy, bo wielka jest chwała Twoja. Panie Boże, Królu nieba, Boże Ojcze Wszechmogący, Panie Synu jednorodzony, Jezu Chryste, Panie Boże, Baranku Boży, Synu Ojca, który gładził grzechy świata, przyjmuj się nad nami, który gładził grzechy świata, przybłaganie nasze, które cierpisz po prawicy Ojca, zmiłuj się nad nami, albowiem tylko Tyś jest święty, tylko Tyś jest Panem, tylko Tyś najwyższy, Jezu Chryste, z Duchem Świętym chwalę Boga Ojca. Amen. Módlmy się. Падчас гэтай святой імшы буду маліцца ў інтэнцыі памерлых, просячы аб жыцці вечным для пазняк Ванды, якую ўспамінам у першую гадавіну пасля смерці Владзіміра, Маркулевіч Дмітрыя, Марыі, Францішка і ўсіх памерлых сям'і Пазняк, Маркулевіч і Орловскіх. Wszechmogący Boże, w niebo wstąpienie Twojego Syna jest wywyższeniem ludzkiej natury. Spraw, abyśmy pełni świętej radości składali Tobie dziękczynienie i utwierdź naszą nadzieję, że my, członkowie mistycznego ciała Chrystusa, połączymy się z Nim w chwale, który z Tobą żyje i króluje w jedności Ducha Świętego, Bóg przez wszystkie wieki wieków. Читання книги «Дзея апостолов». Першу книгу я написав Теофіле про все, що робив Єсус і чому учив від початку аж до дня, у який узнесся, давши
Духа Святого загади апостолам, яких вибрав ти, перед якими з'явився живим, після своєї муки у шматликих доказах. На протягу 40 днів об'являвся їм і казав про Боже владарство. І коли разом ели, наказав їм не відходити з Єрусалима, але чекати обіцяного Отцом, про що ви чули від мене. Ян хрестив водою, а ви будете охрещені праз некалькі днів Духом Святим. А собрані питалися у його: «Пане, ці не в гэтым часе ти відбудуєш королівство Ізраїля?» І він же відказав їм: «Не вам ведать часи ці пори, які Отець призначив своєю владою, але приймете моць Святого Духа, який на вас сидзе, і будете моїми свідками в Єрусалимі, і во всій Юдеї, і в Самарії, і аж до краю землі». І сказавши гэта, ён узнесся на вачах їхніх, і в облако забрало його з їхніх очей. І коли вони пильно узиралися в небо, як ён заходив, ось два мужи стали перед ними і в белом оденні і сказали: «Мужи галілейські, чого стоїте, углядаєтеся в небо? Гэта Єсус, узятий від вас на небо, прийде так само, як ви бачили його, коли він заходив на небо». Гэта Слово Божие. Читание послания святого апостола Павла до Ефесців. Брати, Бог Пана нашего Иисуса Христа, Отец славы, дал вам духа мудрости и открытия в познании Его, и просветлил в очи сердца вашего, как вы ведали, ушим надея покликания Егоного, якое богатие славное, спадщины Егоной для святых, якая несмертная велич моцы Егоной у нас, верующих, раздеяние могутной силы Ягоной, якую Ён выявил у Христе, коли воскресил Его с мертвых и посадил правруч себя на небесах, вышей за усялякие княжия, и владу, и силу, и панование, и за усялякое имя, якое называюсь не только в этом веку, але и в будущем. И все покорил под ноги Ягоные, и поставил Его под над усім головою костьола, який є целом Ягоним, повнотою того, хто наповняє усього усім. Це Слово Божие. Я знаю, все дни,
11 и сказал им: «Идите по всем свете и обвещайте Евангелие всякому створению. Кто поверит и охрестится, будет збавлений, а хто не поверить, буде осуджений. Тим, хто поверить, буде будуть сподорожничать такі знаки. У моє ім'я будуть виганяти злих духів, будуть розмовляти новими мовами, змеїв руками брати будуть, і коли щось отрутне вип'ють, не зашкодить їм. На хворих будуть ускладати руки, і раяни виздоровіють. І пан Єсус після розмови з ними узнесся в небо і сів праворуч Бога, а яны пайшлі паўсюль і абвяшчалі Евангелие. Пан садзейнічаў ім і пацвярджаў слова знакамі, што яму спадарожнічалі. Гэта слова Пана. Уміловані у Христі Пану, брати і сестри, сьогодні ми переживаємо урочистість у небовшестя Пана, і як в учні з другого читання з першого читання сьогоднішнього узглядалися у небо, глядели на Пана Єзуса, який взиходить на небо. Так і ми сьогодні углядаємося у небо, куди взійшов Єсус. Сьогодні добра можливість скерувати наші думки до вічності, до неба. Святий Павел колись сказав, що тут на землі ми як на вигнанні. Гэта не наша айчына, не наша радзіма, наша сапраўдная радзіма у небе. Шановні брати і сестри, ми тут на землі з'являємося тільки гостями, з'являємося пілігримами, вандруємо по землі, каб попасть у небо. І треба, напевно, жити так, каб гэта атрымаць, гэты вялікі дар. Калісьці адзін журналіст пытаўся у маці Тэрэсы з Калькуты, ці можна зрабіць гэты свет лепшым, бо ён такі злы, шмат злых людзей, шмат зла ў гэтым свеце. На што маці Тэрэса, якую мы добра ведаем, адказала: калі я зраблю ўсё магчымае, што ад мяне залежыць, каб кожны дзень хоць трошкі зрабіць добра, і ты, калі будзеш так рабіць, мы зменім гэты свет да лепшага. Напэўна, кожны з нас жыве тут на зямлі, разважаем пра вечнае, прыходзім у касцёл, каб заслужыць на збаўленне, на гэтае жыццё вечнае, каб разам з Езусам узысці на неба. Але гэта не значыць, што мы павінны ігнараваць рэальнасць, што нас нічога не павінна абходзіць, што цяпер робіцца на зямлі. Не толькі думаць пра вечнае, але і жыць гэтымі момантамі жыцця рэальнага. Жыць тут і цяпер. Жыць для таго, каб змяняць гэты свет. Як маці Тэрэса казала, каб рабіць гэты свет лепшым. І тады мы, пілігрымуючы па зямлі, робячы гэты свет лепшым, заслужым на збаўленне. У сённяшнім рэфрэне да псальма мы чуем словы: «Узнёсся Бог пад радасныя воклічы». Бог, які адыходзіць з гэтага свету, і ўсе яго вучні, ўсе яго блізкія радуюцца таму, што ён адыходзіць з гэтага свету. Мы, калі нам прыходзіцца расставацца з нашымі блізкімі на пахаваннях, заўсёды плачам,
Напэўна, для нас дзіўна чуць гэтыя словы «Узнёсся Бог пад радасныя воклічы». Але як мы ўжо чулі на пачатку, што тут на зямлі мы толькі госці на выгнанні, сапраўдная адчына ў небе. І кожны з нас павінен рыхтавацца да вечнасці. Калі чалавек узыходзіць да неба, калі адыходзіць з гэтага свету, то і мы павінны радавацца. Як бы цяжка нам не было і зразумець гэта, і жыць так, але мы павінны усведамляць, што кожны з нас калісьці перайдзе з гэтага свету да іншай рэальнасці. Мы павінны старацца, каб для нас гэта было сапраўдным святам. Свята нараджэння для неба, свята нараджэння да жыцця вечнага. Амен. Вызнаем нашу веру, веру ў адзінага Бога, Отца Всемагутнага, Стварыцеля неба і зямлі, усяго бачнага і нябачнага, і ў адзінага Пана Езуса Хрыста, Сына Божага адзінароднага, Зайца народжанага перад усімі вякамі, Бога ад Бога, святло ад святла, Бога сапраўднага ад Бога сапраўднага, народжанага, нестворанага, адзінасуднага Ісу, праз якога ўсё сталася. Ён дзеля нас, людзей, і дзеля нашага збаўлення зышоў з неба і ўцелавіўся Духа Святога і стаўся чалавекам. Таксама за нас пры Понскім Пілаце быў замучаны і пахаваны, і на трэці дзень уваскрос паводле Пісання. Зышоў на неба, сядзіць праваручай Цар, і зноў прыйдзе ў хвале судзіць жывых і памерлых. Яго валадарству не будзе канца. Веру Духа Святога, Пана і Жыватворцу, які з Айца і Сына паходзіць, якому разам з Айцом і Сынам належыць пакланенне і хвала, які прамаўляў праз прарокаў, веру ў адзіны святы каталіцкі апостальскі касцёл, вызнаю адзіны хрост на адпушчэнне грахоў і чакаю воскрешэння памерлых, жыцця вечнага ў будучым свеце. Амен. Праз Езуса Хрыста, які ўзышоў на неба і сядзіць праваручай Цар, з даверам прадставім Богу нашыя просьбы. Молимся за святы касцёл, каб ён мужна абвяшчаў Божую праўду і указваў свету вечныя каштоўнасці. Цябе просім. Молимся за місіянераў, каб яны абвяшчалі Христовае збаўленне ўсім народам. Цябе просім. Молимся за народы, якія перажываюць канфлікты, каб запанаваў у іх краінах доўгачаканы спакой. Цябе просім. Молимся за тых, хто не разумее годнасці людскога цела, каб яны зразумелі, што яно прызначана для ўдзелу ў вечным жыцці. Цябе просім. Молимся за тых, хто прыбывае здалёк ад сваёй сям'і, каб яны лічыліся з роднымі праз малітву і ўдзел у сакраментах. Цябе просім. Молимся за нас, удзельнікаў гэтай святой імшы, каб надзея на вечнае жыццё заахвочвала нас да сумленнага выканання нашых штодзённых абавязкаў. Цябе просім. Молимся за памерлых падчас гэтай святой імшы, за памерлых пазняк Ванду, якую успамінаем у першую гадавіну, пасля смерці Владзіміра Маргулевіч, Дмітрыя, Марыю, Францішка і ўсіх памерлых сям'і пазняк Маргулевіч Арлоўскіх. Так сталася, сапалі сёння святы касцёльныя, таксама за памерлых сям'і Марчукевіч і ўсіх памерлых сям'і пазняк Марчукевіч Арлоўскіх. Так сталася, што сапалі сёння святы наша касцёльна, мне быўшы Сцяпана, таксама дзяржаўнае свята 9 мая. І молімся сёння за ўсе ахвяры Другой сусветнай вайны. Просім для іх
о збавленні. І вельмі важна пам'ятаць пра тое, каб падзякаваць заўсёды, не толькі ў гэтым годзе, што так шмат людзей у касцёле, але каб кожны год мы маглі падзякаваць за тое, што жывем. Цяпер успакой на нашых землях. Цябе просім, молімся за нас, удзельнікаў гэтай святой імшы, каб надзея на вечнае жыццё заахвочвала нас да сумленнага выканання нашых штодзённых абавязкаў. Цябе просім, Божа, выслухай нашы просьбы, учыні, каб мы праз справядлівае жыццё на зямлі дасягнулі вечнага жыцця з Хрыстом, у небаўшэсці якога сёння святкуем, які з табою жыве і валадарыць праз усе векі вечныя. Амен. Módlcie aby moją i waszą ofiarę przyjął Bóg Ojciec Wszechmogący. Niech Pan przyjmie ofiarę z rąk Twoich na cześć i chwałę swojego imienia. Panie nasz Boże, pokornie składamy Ci te ofiary w uroczystość niebostąpienia Twojego Syna. Przez świętą wymianę darów udzielaj nam łaski, abyśmy całe życie kierowali ku niebu przez Chrystusa Pana naszego. Pan z Wami. W górę serca. Dzięki składajmy Panu Bogu naszemu. Za prawdę godne to i sprawiedliwe, słuszne i zbawienne, abyśmy zawsze i wszędzie Tobie składali dziękczynienie. Panie Ojcze Święty, Wszechmogący, Wieczny Boże, albowiem Pan Jezus, zwycięzca grzechu i śmierci, wstąpił dzisiaj do nieba jako Król chwały, którego podziwiają aniołowie. On jest pośrednikiem między Bogiem a ludźmi, sędzią świata, władcą stworzenia. Wstępując do nieba, nie porzucił nas ludzi w ludzkiej niedoli, lecz jako nasz głowa wyprzedził nas do niebieskiej Ojczyzny, aby umocnić naszą nadzieję, że jako członkowie mistycznego ciała również tam wejdziemy. Dlatego pełnią łask paschalnych radują się wszystkie ludy na całej ziemi. Również chór aniołów i zastępy świętych śpiewają hymn ku Twojej
Zaprawdę święty jesteś Boże, źródło wszelkiej świętości, dlatego stajemy przed Tobą zjednoczeni z całym Kościołem. Uroczyście obchodzimy święty dzień, w którym nasz Pan, Twój Syn jednorodzony, wyniósł do chwały po Twojej prawicy zjednoczone ze sobą ludzką naturę. Przez Niego prosimy Ciebie, Wszechmogący Boże. Uświęty dary mocy Twojego Ducha, aby stały się dla nas ciałem i krwią naszego Pana Jezusa Chrystusa. On to, gdy dobrowolnie wydał się na mękę, wziął chleb i dzięki Tobie składając, łamał i rozdawał swoim uczniom, mówiąc: bierzcie i jedzcie z tego wszyscy, to jest bowiem ciało moje, które za was będzie wydane. Podobnie po wieczerzy wziął kielich i ponownie dzięki Tobie składając, podał swoim uczniom, mówiąc: bierzcie i pijcie z niego wszyscy, to jest bowiem kielich krwi mojej, nowego i wiecznego przymierza, która za was i za wielu będzie wylana na odpuszczenie grzechów. To czyńcie na moją pamiątkę. Oto wielka tajemnica wiary. Wspominając śmierć i zmartwychwstanie Twojego Syna i zesłał Ducha, ofiarujemy Tobie, Boże, chleb życia i kielich zbawienia. I dziękujemy, że nas wybrałeś, abyśmy stali przed Tobą i Tobie służyli. Pokornie błagamy, aby Duch Święty zjednoczył nas wszystkich, przyjmujących ciało i krew Chrystusa. Pamiętaj, Boże, o Twoim Kościele na całej ziemi. Spraw, aby lud Twój wzrastał w miłości razem z naszym papieżem Franciszkiem, naszym biskupem Aleksandrem, biskupem nominatem Włodzimierzem oraz całym duchowieństwem. Pamiętaj także o naszych zmarłych braciach i siostrach, którzy zasnęli z nadzieją zmartwychwstania Poźniak Wandzie, Włodzimierzu Marczukiewicz, Dmitru, Marii, Franciszku i wszystkich zmarłych z rodzin Poźniak, Marczukiewicz, Arłowskich i o wszystkich, którzy w Twojej łasce odeszli z tego świata. Dopuść ich do oglądania Twojej światłości. Prosimy Cię, zmiłuj się nad nami wszystkimi i daj nam udział w życiu wiecznym. Z Najświętszą Bogu Rodzicą, Dziewicą Maryją, ze świętym Józefem i oblubieńcem, ze świętymi apostolami i wszystkimi świętymi, którzy w ciągu wieków podobali się Tobie, abyśmy z nimi wychwalali Ciebie przez Twojego Syna Jezusa Chrystusa. Przez Chrystusa, z Chrystusem i w Chrystusie, Tobie, Boże Ojcze Wszechmogący, w jedności Ducha Świętego, wszelka cześć i chwała przez wszystkie wieki wieków. Nazywamy się dziećmi Bożymi, nimi jesteśmy, dlatego ośmielamy się mówić: Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj
Zdobysz nasze czasy pokojem. Wspomóż nas swoim miłosierdziu, abyśmy zawsze wolni od grzechu i bezpieczni od wszelkiego zamętu, pełni nadziei, oczekiwali przyjścia naszego Zbawiciela Jezusa Chrystusa. Panie Jezu Chryste, w dniu zmartwychwstania pozdrowiłeś uczniów słowami „Pokój wam”. Prosimy Cię, nie zważaj na grzechy nasze, lecz na wiarę swojego Kościoła i zgodnie z Twoją wolą napełnij go pokojem i doprowadź do pełnej jedności, który żyjesz i królujesz na wieki wieków. Pokój Pański niech zawsze będzie z Wami. Przekażcie sobie znak pokoju. Oto baranek Boży, który gładzi grzechy świata, błogosławieni, którzy zostali wezwani na Jego ucztę. Jest abyś przyszedł, ale powiedz tylko słowo, a będzie zdrowy.
się. Wszechmogący Boże Przedstawiennictwo Świętego Stanisława, Wszechmogący Wieczny Boże, Ty pozwalasz Kościołowi pielgrzymującemu na ziemi kosztować Bożych darów. Wzbudź w nas pragnienie nieba, gdzie Chrystus jako pierwszy z ludzi przybywa z Tobą, który żyjesz i królujesz na wieki wieków. Panie Jezu, za wstawiennictwem Twojej Matki Maryi, która urodziła Cię z miłością, oraz za wstawiennictwem świętego Józefa, człowieka zawierzenia, który opiekował się Tobą po narodzeniu. Proszę Cię w intencji tego nienarodzonego dziecka, które duchowo adoptowałem, a które znajduje się w niebezpieczeństwie zagłady. Proszę, daj rodzicom miłość i odwagę, aby swoje dziecko pozostawili przy życiu, które Ty sam mu przeznaczyłeś. Amen. Dziękuję się Wam za dar subольnej молитwy. Теперь z wierą przyjmiemy Boże błogosławienie. Pan z Wami. Niech Was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn i Duch Święty. Idźcie w pokoju Chrystusa. Alleluja, alleluja.
Так, просто садимся, где вы сидели на местах. Просто садимся, вспоминаем, где кто за кем. Так может проще будет вспомнить вам, где вы сидели. Садимся просто на свои места. Кто где за кем сидел. Просто садимся в лавке. Сейчас будем строиться обратно. Так, те, кто были без в конце. Леша, ты что там уселся? Я сказала, вышел, ты же не был, вышел репетицию. Те, кого не было в прошлый раз, что ты уселся там? Кого не было в прошлый раз, сейчас будем садить вас куда надо. Все, сели там, где вы сидели. Так, все рюкзаки, все сумки у нас стоят сбоку. Все сумки, рюкзаки, у нас шапки лежат сбоку. У нас руки пустые, ничего у нас нету. Сбоку там все лежит. Убираем, убираем. Сбоку все сумки, все шоперы там сбоку все лежат. Вот сюда положи на бэджу. Потом не забудьте забрать. Арина, убираем. Сбоку там положите, чтобы они не мешали нам. Карина, особое приглашение.